В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Духу віри триваємо у великодной радости. В сегодняшнем дне переживаем неделю Божией милосердности. В этой святой мши офиары алтара
Пану Богу даруджаю інтенції нашої парафії, інтенції кожного з вас, ваших прагненняў, усього того, що Богу самі асабіста даручаєте час кожного дня, кожнай вашай малітве. Каб годна браць удзел у этой найсвяцейшай ахвяры, перапросім Пана Бога за наши грахи. Сповядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Свяцейшую, заўсёды Панну Марію, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемагутны, отпустивший нам грахи, доведя нас до життя вечного. Амин. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христа, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над Пане, смилуйся над нами. нами. Хвала на вышинях Богу, А на землі упокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, молодая весны, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне одинокий, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Бойцова, берешь на себе грехи свету, смилуйся над нами. Берешь на себе грехи свету, прими моление нашее. Сядешь праворучайца, смилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан. Иисус Христе, с Духом Святым, хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже бесконца милосердный, Ты праз штогадовое святкаванне Великодной ночи оживляешь веру Твоего народа. Просим Тебе, повеличь у нас свою ласку,
каб мы глыбей спасціглі веліч хросту, якім былі ахрышчаныя, магутнасць духа, якім былі атрочаныя, і каштоўнасць крыві, якою былі адкупленыя, праз Пана нашага Єсуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги Дзеяў апостолаў. Руками апостолаў было ўчынена ў народзе шмат цудаў і знакаў. Усе разам сыходзіліся на ганак Саламона. І ніхто з астатніх не асмельваўся далучыцца да іх, а народ узвялічваў іх. Усё больш веруючых далучалася да Пана, мноства мужчын і жанчын, так што выносілі хворых на вуліцы і клалі іх на ложках і насілках, каб хоць цень Пятра, калі ён праходзіў, упала на каго-небудзь з іх. Сыходзілася таксама ў Єрусалім з навакольных мястэчках мноства людзей, якія прыносілі хворых і апанаваных нячыстымі духамі, і ўсе яны вылечваліся. Гэта Слова Божае. Хвалите Пана, бо навеки Его милосердность. Хвалите Пана, бо навеки Его милосердность. Няхай скаже Израиль, навеки милосердность Ягоная, няхай скажет теперь дом Аарона, навеки милосердность Ягоная, няхай скажут тыя, кто боится Пана, навеки милосердность Ягоная. Хвалите Пана, бо навеки Его милосердность. Камень, откинутый будовниками, стал головою в угла. Пан учинил это, и дивная но в очах наших. Вось день, який Пан учинил, будем радоваться им и веселиться. Хвалите Пана, бо навеки Его милосердность. О Пане збав, о Пане посприяй, благословленный, кто иде у имя Пана. Благословляем вас с дому Пана. Пан есть Богом, и Он осветлил нас. Хвалите Пана, бо навеки Его милосердность. Читание книги Апокалипсиса святого Яна. «И я, Ян, брат ваш, и соудельник во утиску, у володарстве и у терпении Иисуса, бо на острове, званым Патмос, деля Божьего Слова и деля сведчення про Иисуса, я наповнюся духом у день Пана, и почув за собою гучный голос, быццем труби, який казав:
Што бачыш, запішы ў кнізе і пашлі 7 касцёлам. Я абярнуўся, каб паглядзець, чый голас прамаўляў да мяне. І калі абярнуўся, то ўбачыў 7 залатых свечнікаў, а пасярод свечнікаў кагосьці падобнага да Сына Чалавечага, апранутага ў доўгія шаты і папяразанага на грудзях залатым пасам. Калі я ўбачыў яго, упаў да ног ягоных, нібы мёртвы. Ён паклаў на мяне правіцу сваю, кажучы: «Не бойся, я першы і апошні, і жывы, і быў мёртвы, і вось жывы, навекі вечныя, і маю ключы смерці і пекла. Таму напішы тое, што ты ўбачыў, і што ёсць, і што павінна стацца пасля гэтага». Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ты паверыў, Тамаш, таму што бачыў мяне, кажа пан. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Слово Святого Евангелия паводле Яна. Калі быў вечар таго першага дня тыдня і дзверы дома, там, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад іўдэямі, прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». Сказаўшы гэта, паказаў ім свае рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». Сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святого. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, называны Блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні сказалі яму: «Мы бачылі Пана». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачыў на руках яго ранаў ад цвікоў і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». Праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя, і Тамаш з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку твою і ўкладзі ў бок мой, і не будзь неверуючым, але веруючым». Тамаш, адказваючы,
сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус кажа яму: «Ты поверыў, Тамаш, таму, што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а поверыў». Шмат іншых цудаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Езус перад вучнямі сваімі. Гэта ж напісана, каб вы поверылі, што Езус ёсць Месія, Сын Божы. Каб веруючы, вы мелі жыццё у імя Ягонае. Гэта слова Пана. На пачатку святой імшы ён зазначыў, што сённяшняя нядзеля носіць назву нядзелі Божай міласэрнасці. Дзякуючы асобе папы рымскага Яна Павла II яна атрымала гэтую назву нядзеля Божай міласэрнасці. Калі мы сёння слухалі Евангелие, то ні разу не прагучала гэтае слово міласэрнасць, але сэрцам мы адчувалі, што Езус паводле таго, хто скіраваў да Яго, мягка кажучы, непрыемныя словы, быў міласэрны. То значыць, зразумеў, быў зразумелы, выразумелы да нашай чалавечай слабасці. На чым палягала гэтая міласэрнасць Езуса паводле таго, хто яго зраніў гэтымі словамі, не паверыў. Мы, калі хочам таксама падкрэсліць, што чалавек не верыць у Бога, то успамінаем гэтага апостала і кажам: «Не веруючы ты, Фома». Вот. Кто-то да гэтых слоў так жартам аднясецца, а хто-то напаважна. Сёння бачым, што Езус спяшаецца прыйсці на дапамогу таму, хто сам ад свайго недавера Богу церпіць. Бо у вачах гэтага чалавека, у памяці яго сэрца засталіся тыя незлічоныя раны, вялікі боль Вялікай Пятніцы. Ён на гэтым затрымаўся. І ўсё іншае, што аб чым ужо жылі апосталы, чым жыў першы касцёл, цуды гэтыя, якія адбываліся праз рукі апосталаў, у імя Езуса Хрыста аздараўлялі людзей у імя Езуса Хрыста. Аб гэтым яшчэ Тамаш не ведаў. Бо гэты боль, які перажыў,
памяць аб тым, што здарылася з Сынам Божым, былі мацней за яго. Так як кожнаму з нас вельмі часта ў жыцці патрэбны сведка, які перамог цярпенне, тое цярпенне, з якім мы самі сабе рады не даём. І нам, людзям, шмат не патрэба, каб перамагчы тое, што на першы погляд для нас цяжка. Нам будзе дастаткова, што хтосьці падзеліцца з намі, як ён гэта перажыў. Перажыў сваю бяду, перажыў свой боль. І мы разумеем, што ва ўсім гэтым я не адзін, і хто-то з гэтым таксама змагаецца, і у гэтым ёсць сіла, што людзі, дзелячыся дрэнным з Божым дапамогай, атрымліваюць гэтае дабро. Але не кожны чалавек таксама і ёсць здольны паказаць свае раны. Не кожны чалавек ёсць здольны расказаць аб тым, што яму баліць, бо это лічыць такім сваім асабістым, што хтосьці іншы яго не зразумее, можа нават з яго пасмяецца, адкіне гэтага чалавека. Езус сёння захоўваецца іначай. Не гаворыць Тамашу аб тым, што ты мяне абідзеў сваімі словамі. Гаворыць іначай. Давай сваю руку, я пакажу табе мае раны. Мне яны ўжо не баляць, бо я воскрос. І хачу, каб у тваім сэрцы я таксама быў воскрэслым Панам, тым, які перажыў Вялікую Пятніцу, але перажыў раніцу нядзельную з мёртвых паўстанных. Такім хачу быць у тваім жыцці. Божая міласэрнасць, якую Езус высвячыў Тамашу, яна перамагла. Бо кожны з нас таксама шукае ад Бога менавіта таго, што Ён нас прыме такімі дрэннымі, якімі мы не былі. Ён нас прыме такімі, грэшнымі, якія б мы не былі. І грэх зменіць у ласку, дрэннае зменіць у добрае. Тамаш гаворыць гэтыя словы: «Пан мой і Бог мой». Бо разумее, што толькі Бог можа так захавацца паводле чалавека. Калі нас хтосьці зраніць, то мы шмат доўгія годы можам помніць аб гэтых зраненнях. А Езус сёння гаворыць іначай. 3 разы слова «супакой вам». Адзін раз ужо, кажется, дастаткова, калі гэта гаворыць Езус, але Ён сёння гэта сказаў 3 разы. Супакой вам. Прымі мы гэтыя словы так, як Езус гэтага сёння ад нас хоча. Езус, які воскрос, Езус, якому раны Вялікай Пятніцы ўжо не баляць. Бо ўсё гэта Ён перажыў, учыніў, гаворыць да кожнага з нас, каб мы ў сабе мелі ягонае жыццё.
ягонае сэрца, яго пачуцце да іншага чалавека, які побач нас. Каб все нашы раны, якія мы ў сваім жыцці калісьці атрымалі, дзякуючы Божай ласцы, Божай міласэрнасці, загаіліся. Каб мы маглі дзяліцца гэтаю вялікаю праўдай Божай любові да кожнага чалавека. Супакой вам, кажа Езус. Амен. Веру в единого Бога, Отца Усемогутного, Створитель неба и земли, усяго бачнага и небачнага, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзіна сутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святого з Девы Маріі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны. І на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру в адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл. Хрост дзеля адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых, жыцця вечнага, будучым свеце. Амен. Праз Езуса Христа, які памёр і воскрос, каб падарыць нас надзеі жыцця вечнага, знясём да Бога Айца міласэрнасць, нашы супольнай малітвы і просьбы. Молимся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў людзям радасную праўду аб воскресенні Христа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за святароў, каб яны сведчылі аб уваскрослым Христе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за людзей, якія займаюць высокія пасады ў нашай дзяржаве, каб іх рашэнні спрыялі дабрабыту і духоўнаму развіццю нашага народа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, каго Дух Святы адарыў сваімі выключнымі дарамі, каб сваім служэннем яны заахвочвалі ўсё больш людзей да веры ў Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за людзей, якія страцілі надзею, каб уваскрослы Христус адарыў іх асаблівай ласкай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы ў штодзённым жыцці з веры чэрпалі сілы для жыцця ў згодзе і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добры Боже, просім Твою дапамогу і апеку для Паўла, Рэгіны, Павла, Ванды, Юрія, усіх Табе даручаных. Цябе просім. Патрэбных Божых ласках, опеки Маці Найсвятейшай, ласка здароўя для Вольгі ў дзень яе нараджэння. Цябе просім. Молимся за дарагіх нам памерлых аферадаўцаў, дабрачынцаў, той святыні, кляштара.
души святой памяти Яна, першую гадавіну адыходу ў вечнасць. Божию для их милосердность Тебе просим. Наших асабістых інтэнцыях, з якім перажываем ты великодную нядзелю Божьей милосердности, Божьем благословлении в наших просьбах и потребах Тебе просим. Выслухай нас, Пане, праз Христа, Пана нашего. Аминь. Всем народам обещают, что воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Бьют заблудшего и бадьора, сердце крови царя села, а наш снова живет. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус Палца Божьей славе крочит сегодня разом с нами, перемогший смерть. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Обудися, край наш родный, в этот день святый погодный, как хвалить Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. На прославление и хвалу имя Своего, так само на корысть нам и усяму Костелу Святому. Милостивый Войча, прими дары Твоего народа, учеников всех, кто праз вызнание веры их рост отрымал новое житье, досягнули вечного счастья, раз Христа, Пана нашего. Ава с вами. И с Духом Твоим. Уговору серцеве, подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Праз Яго сыны святла нараджаюцца для вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы владарства нябеснага. І Он сваёю смерцю перамог нашую смерць, а Яго з мёртвых паўстанне стала задаткам нашага ўваскрашэння. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна
ускликаючи: Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полная хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословенный тот, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, справедливо хвалит Тебе ўсё Твое створение. О, про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дейсною моцею Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно сбираешь народ свой, как до сходу солнца и до заходу, складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому у єдності з усім Костюлом перший день тидня, коли Ісус Христос воскрес и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, всемогутный Боже. Освяти моцаю Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Табе на ахвяру, каб сталіся яны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таемницу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб и подяку Тебе складаючы, благословил, ламаў и раздавал своим учням, кажучы: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чынам па вечеры взяў кіліх и подяку Табе складаючы, благословил и подал своим вучням, кажучы: «Берите и пейте з яго ўсе, бо гэта ёсць кіліх крыві маёй, новага и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таемница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое возвращение и чекаем Твоего прихода. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына,
а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ў шэсце. І чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прыймі яго як ахвяру, у якой Ты пажадал быць милостивленым. Дазволь, каб мы, умоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш найсвяцейшай Паннай Богородицей Маріяй, со святым Юзафом, оборонцем Костела, святым Яном Хрестителем, святым Казимиром и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяёмся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынесе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавым умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, з біскупам нашым Юзафам, біскупам Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый да просьбаў гэтай сям'і, якая пад Тваёй волі стаіць перад Табою. Добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, милостиво прими у владарство Твое, где и мы спадзяёмся быть, каб разом с ими завсюды радоваться Твоей хвале, раз Христа, Пана нашего, раз якога оторваешь свет вселякими добротами. Раз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже, Ойче усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, раз усе веки вечные. Аминь. С доверием до воскреслого милосердного Пана молимся словами молитвы Панской. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, я в небе так на земли. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня. Отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноваты наши. И не вводь нас в спокойствие, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дні наші. Допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі исполнения счастливой надеи и прыйсця Збаўцы нашага
Єсуса Христа. Пан Иисус Христе, в день Твоего с мертвых повстания Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего. Будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Божий, на себе грехи свету, смилуйся над нами, Божий. Які береш на себе грехи світу, Смилуйся над нами, Божий. які береш на себе грехи світу, одари нас Супокоем. Гэта Христос, баранник Божий, гэта той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўленая душа моя.
спявайте все. Аллилуйя. Йому славі і красе. Аллилуйя. На землі спявайте все. Аллилуйя. Божую явил любовь. Аллилуйя. У найбольшей мы споем. Аллилуйя. Смерти владою скрышил. Аллилуйя. Рай небесный нам открыл. Аллилуйя. Смерти владою скрышил. Аллилуйя. Рай небесный нам
Помолимся. Просим Тебе, всемогутный Боже, ученика прийняти нами пасхальний сакрамент, завсёды был действенным у наших душах, раз Христа, Пана нашего. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні 3 рази каже «супокой вам», правда? Тримайте його у серці, эту правду. Дорогие браты и сестры, с понедельку, то значит завтрашнего дня, 28 красовика по вечер субботы 3 мая, мы отбываем свои реколлекции законные у Ляскоўцы под Минском. У гэтыя дни святой мшы в нашей святыні не будзе. Асабліва просім аб молитве за ўсіх братоў за гэты час реколлекцыйны. У пільных патрэбах можна тэлефанаваць да брата Владислава, пробашча парафіі. На гэтым тыдні мы адзначаем у аўторак 29 красавіка свята святой Кацярыны Сіненскай, панны і доктара касцёла, апякунка Еўропы. У гэты дзень в наших молитвах памятаем об асобе сястры Кацярыны, якая адзначае свае імяніны. Маліцца за яе будзем у наступную нядзелю падчас святой імшы у гадзіне 12. У чацвер 1 мая ўспамін святого Юзефа, рамесленніка. У гэты дзень таксама распачынаем месяц, прысвечаны Божай Маці. Маёвыя набажэнствы будуць распачынацца ў нашым касцёле перад вечерняй святой імшой у 17:30 вечара, пачынаючы з 3 мая. У пятніцу 2 мая ўспамін святого Атаназія, біскупа касцёла. У суботу вспоминаем святых Філіпа і Якуба апостолаў. В сувязі з выездом на реколлекции пакутные набажэнствы гэтым разам з першай пятніцы месяца пераносяцца на наступную пятніцу 9 мая. Набажэнства праслаўлення ў першую нядзелю месяца адбудзецца без зменаў 4 мая у 19 гадзін. 1 мая у 10 гадзін раніцы ў гарадку збіраецца талака, каб упарадкаваць тэрыторыю на месцы першого касцёла святого Яна Хрысціцеля. Вельмі запрашаем, заахвочваем чарговы раз дакрануцца да гісторыі нашых святыняў і ўнесці свой уклад у яе захаванне. Больш падрабязнай інфармацыі на дошцы аб'яваў на сайце і вайберы. Мінска-Магілёўская архідыецэзія з нагоду юбілейнага года хрысціянства ладзіць аўтобусную пілігрымку ў Рым з 17 по 25 красавіка. Это добрая магчымасць наведаць святыя месцы, удзельнічаць у святочных мерапрыемствах. Кошт этой пілігрымкі паездкі 750 евро плюс віза. Запісацца ў групу можна ў закрыстыі. Запіс адбываецца да 31 мая. Сардэчна дзякуем усім за кожную малітву, ахвярнасць, дапамогу на карысць кляштара і касцёла. Тым тыдні асабліва падзяка кіруем да ўсіх, хто прыбіраў касцёл, дапамагаў падрыхтаваць урачыста святарскіх пасведчанняў нашего брата дьякона, теперь уже отца Сергея. За кожное добро нехай вас усіх узнагародзіць Пан Езус, святы наш Отец Францішак. Переживание
недели Божией милосердности, тревания в великодной радости, примите Божие благословение. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите с упокоем Христовым. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас у змагань супраць спакусаў і пастак злога духа, будь нам обороной. Князю войска небеснага, моцаю Божаю, скинь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Аминь. Живе наш Пан повелитель, путь пройшов праз браму смерти, спав зубы голос гробницы, Божья сила, аллилуйя. Спав зубы голос гробницы, Божья сила, аллилуйя. Откупил Христос Адама, и весь род людский так само. Отчинил нам брамы неба, солнце свету, аллилуйя. Отчинил нам брамы неба, солнце свету, аллилуйя. Раствою с мертвых повстание, дай грехов нам дарование, как с тобой жить вечно.